Вітаю, мой дарагі сябра. Адкладзі ў бок усе свае клопаты і турботы. Вызвалі у гэтым няспынным віры жыцця колькі хвілін і прысвяці іх сабе. Зрабі глыбокі ўдых носам. Павольна выдыхні праз вусны. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Падарожжа па тваім уласным сусвеце пачынаецца. Зрабі глыбокі ўдых. Няхай цёплае паветра напоўніць цябе, разыдзецца па ўсім целе. На выдыху адпусці свае думкі. Няхай яны вольнымі птушкамі разляцяцца ў розныя бакі. Засяродзь усю сваю ўвагу толькі на дыханні. Удых, выдых. Удых, выдых. Адчуй, як мяккая хваля цяпла разыходзіцца па тваім целе з кожным удыхам. Адчуй, як з кожным выдыхам з твайго цела сыходзяць стома і напружанне. Удых, выдых. Табе хораша і утульна. Табе лёгка і прыемна. Знайдзі ў прасторы свае стопы, адчуй іх. Ці утульна ім зараз? Цёплыя яны ці халодныя? Зрабі глыбокі ўдых і скіруй цёплую хвалю пяшчоты да сваіх стоп. Няхай яна агарне іх, бы мяккая коўдра. Кожны пальчык, свод, пяты. На выдыху адпускай напружанне і стому. Выдыхай, адпускай. З новым глыбокім удыхам няхай хваля цяпла падымаецца ад стопаў да каленяў, расслабляючы твае лыткі, здымаючы ўсе заціснутасці з каленных суставаў. Разам з выдыхам адпускай усё непатрэбнае. Падыміся да сцёгнаў. Як яны пачуваюцца? Ахіні і іх сваім клопатам, пяшчотнай хваляй цяпла. Адпусці пачуццё віны, сорам, незадаволенасць сабой. Выдыхай, отпускай. А зараз сагрэй сваёй увагай крумянкі і ніз жывата. Зрабі глыбокі ўдых і напоўні іх цяплом і святлом. На выдыху адпусці ўсю стому і напружанне. Дацягніся цёплай хваляй пяшчоты да сваёй паясніцы, расслабляючы яе, здымаючы ўсе зацісканні, усе здрэнцавенні, увесь боль. Глыбокі ўдых. Напоўні цёплым паветрам свой жывот. Няхай ён стане мяккім і расслабленым. На выдыху адпусці ўсе хваляванні, усё напружанне са свайго жывата. Выдыхай, отпускай. Удыхні глыбока-глыбока на поўныя грудзі. Няхай пяшчотная хваля цяпла ахіне іх, змываючы ўсё непатрэбнае, усё, што замінае табе дыхаць напоўніцу. Адчуй, як вольна табе дыхаецца зараз. Адчуй, як супакаенне і цяпло разліваюцца ад тваіх грудзей па ўсім целе, робячы яго расслабленым, бязважкім. Новы глыбокі ўдых. Лёгкае паветра цёплай хваляй ахінае тваю галаву. На выдыху з яе сыходзяць усе думкі. Твая галава робіцца лёгкай, бязважкай. Мітусня ў ёй прыпыняецца. Твой розум стае спакойным і чыстым, быццам глыбокае лясное возера. Цёплая пяшчотная хваля разліваецца па тваім твары. Расслабляюцца лоб, павекі, скулы, крылы носа. Супакаенне цёплай хваляй сцякае на твае вусны, сківіцы, падбароддзе. Тваё цело цалкам расслабленае. Яно быццам лунае паміж небам і зямлёй. Табе хораша і спакойна, утульна і бяспечна. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата. У мужчын сонечнае спляценне. Адчуй у самым сваім цэнтры яркую, зіходкую і цёплую жарынку. Адчуй, як яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Вазьмі сваю жарынку на далоні, разгледзь яе ўважліва, якой яна формы, якога колеру і памеру. Адпусці яе, няхай лёгкай парушынкай зляціць з тваіх далоней. Убач, як яна ператвараецца ў бляск на паверхні прыгожага вадаёма. Адчуй усёй скурай свежую прахалоду, што цягнецца ад яго. Пачуй ціхі шоргат празрыстых хваляў аб бераг. Удыхні лёгкі водар таямніцы, што хаваецца на дне вадаёма. Падыдзі бліжэй, апусці далонь у ваду і прыслухайся. Чуеш? Над возерам ліецца пяшчотная, неверагодна прыгожая і меладычная песня. Зайдзі ў ваду. Адчуй прыемную прахалоду па ўсім целе. Адчуй, як пругкія струменьчыкі казычуць твае ногі, як яны няўлоўна прабягаюць скрозь твае пальцы. Углядзіся ўважліва ўглыб. Там, са дна, скрозь крышталь вады на цябе глядзяць зіходкія вочы русалкі. Разгледзь яе прыгожы, вытанчаны твар. Яркія аквамарынавыя вочы, даўгія шаўкавістыя валасы, што ахутваюць русалку бы плашч. Пасміхніся ёй і ўбач усмешку ў адказ. Працягні руку насустрач яе тонкай руцэ. Пацісніце рукі адно аднаму. Русалка запрашае цябе ў свой таямнічы свет. Руш за ёю. Не бойся, ты можаш дыхаць пад вадой у гэтым чароўным возеры. Плыві за сваёй спадарожніцай. Адчуй, як вада мякка прымае цябе ў свае моцныя і разам з тым пяшчотныя абдымкі. Плыві з шырока расплюшчанымі вачыма і захапляйся тымі дзівосамі, якія табе паказвае русалка. Тут пад тоўшчай вады прыхаваны розныя скарбы. Вось прыгожыя разнакаляровыя ракушкі усіх магчымых і немагчымых формаў. Можаш узяць іх у рукі, паперабіраць у пальцах. А там пераліваюцца і ззяюць неонавыя рыбкі. Паназірай за імі, палюбуйся іх гульнёй. Твая спадарожніца плыве ўсё далей і далей, усё глыбей і глыбей. Руш за ёю. Пагружайся ў самыя нетры чароўнага возера. Вы падплываеце да падводнай пячоры, глыбокая і цёмная. Ад яе адчувальна цягне прахалодай і таямніцай. Там прыхаваны самы дарагі і вялікі скарб. Русалка заплывае ў пячору. Праз колькі імгненняў яна вяртаецца, трымаючы ў руках скрыню. Гэтую скрыню яна аддае табе. Прымі гэты падарунак. У скрыні ляжыць штосьці вельмі важнае для цябе. Прымі гэта з удзячнасцю. Абдымі сваю русалку, пасміхніся ёй і вяртайся. Паступова падымайся да паверхні. Зноў палюбуйся неонавымі рыбкамі, прыгожымі ракушкамі. І патроху падымайся. Плыві ўверх, туды, дзе ў небе зяе ласкавае сонейка, дзе спяваюць птушкі, дзе калыша лісце гарэза ветрык. Выходзь з чароўнага возера са сваім скарбам. Русалка падарыла табе штосьці вельмі важнае і патрэбнае. Адкрый сваю скрыню і уважліва разгледзь падарунак. Палюбуйся ім. Вазьмі ў рукі, адчуй цяпло і моц, якія струменяцца ад гэтай рэчы, напаўняючы цябе ўпэўненасцю, энергіяй, дорачы табе радасць і моц. А зараз зрабі глыбокі ўдых. Адчуй усё сваё цела ў прасторы і часе. Адчуй, якое яно маладое, здаровае, поўнае энергіі, радасці быцця, любові да ўсяго света. І на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі сябра!